Думаеце, музей гэта сумна? Гэта пыл і цішыня? Я пакажу вам, што гэта не так. Музей гэта не пыльныя экспанаты, а жывая машына часу, з дапамогай якой можна пабываць у мінулым, знайсці адказы на сучасныя пытанні, набыць новы вопыт праз эмоцыі і асэнсаванне ўбачанага. Пачынаем! 3 прычыны зазірнуць у музей. Прычына першая. Музей – гэта машына часу для вашай душы. Музей – гэта партал у мінулае, старыя рэчы, прадметы быту, адзенне, фотаздымкі. Тут можна не проста ўбачыць, але адчуць дух эпохі, зразумець, як жылі нашы продкі, што іх хвалявала, што радавала, аб чым яны марылі. Гэта нашы карані, гэта гісторыя, якая гаворыць з намі. Прычына другая. Музей – гэта дыялог. Тут мы адкрываем гісторыю, знаходзім адказы на вечныя пытанні, аб сэнсе жыцця, подзвігу, любові да радзімых і блізкіх. У музеі мінулае сустракаецца сучасна. Тут мы усведамляем сваю прыналежнасць да мінулага. У музеі мы не проста наведвальнікі, мы частка вялікай гісторыі. Причина третья. Музей – это перезагрузка мышления, граница эмоций. У музеі мы пашыраем свой кругагляд, развіваем крытычнае мысленне. Колькі тут незвычайных, загадкавых экспанатаў, колькі адкрыццяў мы робім, колькі эмоцый зведваем, у кожнага з гэтых прадметаў свой вау-эфект. Прычын прыйсці ў музей вельмі шмат. Дык прыходзьце, зазірні, адкрый, адчуй.